Спецпасланнік ЗША ў справах Беларусі сустрэўся з Лукашэнкам. Чакаецца вызвалення больш за 100 палітвязняў. Як будзе арганізаваная дапамога ім і як звязаныя вызваленні і дазвол Міжнароднага алімпійскага камітэту праводзяць спаборніцтвы ў Беларусі. Добры дзень, тут Ганна Соўваць. Гэта да іншае мы абмяркуем у жывым эфіры Піка Свабоды з аналітыкам Свабоды Юрыем Дракахростам. Добры дзень, Юрый. Прывітанне, Ганна. І таксама сёння ў нашым эфіры прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльных пытаннях Вольга Зазулінская, выканаўчы дырэктар Беларускага фонду спартовай салідарнасці Александр Апейкін і адзін з лідараў фракцыі беларусаў каардынацыйнай рады Андрей Ягораў. Ну і Юра, да галоўнай падзеі сённяшняга дня у гэты момант, на момант нашага эфіру, мы чакаем вызвалення палітвязняў. Сёння Александр Лукашенко сустрэўся са спецыяльным прадстаўніком, спецыяльным пасланнікам Злучаных Штатаў у справах Беларусі Джонам Колам. Вядома, што адміністрацыя Дональда Трампа абмяркоўвае з уладамі Беларусі магчымасць вызвалення палітычных зняволеных. Сустрэча прайшла за зачыненымі дзвярыма. Агенцтва Reuters раней паведамляла са спасылкай на 3 крыніцы, якія знаёмыя сітуацыі, што адміністрацыя Дональда Трампа абмяркоўвае з уладамі Беларусі магчымасць хуткага вызвалення сама меней 100 палітычных зняволеных. Крыніцы Свабоды пацвярджаюць гэтую інфармацыю. Ну, на момант нашай размовы яшчэ невядома, хто вызвалены, ці вызваленыя людзі. Юра, ваша ацэнка, ваш прагноз, вось гэта, што будзе адбывацца, ваша ацэнка гэтага этапу перамоваў Злучаных Штатаў і афіцыйнага Менску? Ну, што тычыцца персаналію, я б не хацеў сурочыць, але ў любым выпадку цяперашняя сустрэча пацвярджэнне таго, што дыялог працягваецца, што спадар Кол, прызначаны спецпасланнікам у Беларусі, ён у Беларусь і прыехаў, а не знаходзіцца за яе межамі і не вядзе перамовы там. Вось, што працягваецца кантакт з Александром Лукашэнкам. Хутчэй за ўсё так будуць вызваленыя палітвязні. Пра это сведчыць репліка Лукашэнкі, которую паказаў Пол Первого, што, маўляў, мы разумеем, што мы павінны зрабіць крок з нашага боку, і мы его зробім, сказаў Лукашенко. Юра, одну хвилиночку, давайте мы якраз паслухаем. Давайте мы паслухаем гэта. Жон, я поздравляю тебя с новым назначением. Ты сейчас главный по Беларуси у нас. Передайте Трампу, что мы что-то должны сделать в связи с этим, и мы сделаем. Окей. Калі ласка, працягвайце, Юра. Нешта будзе зроблена, і хутчэй за ўсё это будзе вызваленне вялікай колькасці і, магчыма, нейкіх знакавых асобаў. Мне не хацелася б называць. Я думаю, што все разумеюць, пра каго ідзе размова. Вось, дай Бог, чтобы яны былі вызваленыя. Я не выключаю, што адной з тэмаў можа быць насамрэч не менш важнай, калі не больш важнай этого дыялогу. Это был кризис в белорусско-литовских отношениях. Кризис трывае, кризис у пэўным сэнсе эскалюецца. Беларускі бок утрымлівае фуры, літоўскі бок кажа, што мы ўвогуле можам забраць беларускую ўласнасць. Літва звярнулася ў Брюссель па санкцыі. І не выключана, што спадар Кол выступіць в дадзеным выпадку нейкім мадэратарам, бо да Злучаных Штатаў так ці інакш апелююць абодва бакі. Літва дакладна апелюе. Спадарыня Інга Ругінене абвясціла, што яна размаўляла таксама са спадаром Коулам. Не выключана, дарэчы, што з Менску Коул поедзе ў Вільню і там сустрэнецца са спадарыняй Ругінене face-to-face. Вось, і не выключана, што амерыканцы выступяць пасярэднікам, мадэратарам, медыятарам, і як бы крызіс будзе нейк вырашаны нейкім кампрамісным шляхам. Ну і я тут невялічкі анонс зраблю, што корэспандэнты Свабоды чакаюць вызвалення палітзняволеных, і калі яно будзе адбывацца, як мінулы раз іх павезуць на літоўска-беларускую мяжу, і гэта будзе ў Вільні,
то сачыце за нашим YouTube-каналам, за нашими социальными сетками. Мы будем максимальна в режиме жывога часу паведамляць пра тое, што там адбываецца. Юра, ёсць вельмі шмат пытанняў, на якія мы не ведаем адказу датычна вызвалення палізняволеных, на якіх гэта будзе адбывацца умовах. Ці всех вывезуць, фактычна дэпартуюць з Беларусі, ці некаму дазволяць застацца ў Беларусі, ці будуць яны з пашпартамі, ці будуць яны без пашпартоў. І все гэтыя адказы на гэтыя пытанні, якія, спадзяюся, мы атрымаем бліжэйшым часам, яны будуць сведчыць пра тое, як ішоў перамоўны працэс і чаго змаглі дасягнуць амерыканцы і на што пайшоў Лукашенко. Якая матывацыя амерыканскага і беларускага боку ў гэтых перамовах, што патрэбна Лукашенку, што патрэбна амерыканцам? Амерыканцам патрэбна, па-першае, нейкая роля Лукашэнкі у мірным працэсе. Навошта ім ён, якую он ролю адыгрываў і адыгрывае, мы не ведаем. Але паводле заяваў Дональда Трампа ён этой ролі адыгрываў. Прынамсі адыгрываў. Мы памятаем тэлефанаванне за пару гадзінаў, за некалькі гадзінаў да сустрэчы з Пуціным Анкорыджы Трампа. У свеце 190 краінаў. І калі ён за 2 гадзіны да сустрэчы з прэзідэнтам Расіі тэлефануе кіраўніку Беларусі, значыць, якія-то патрэбы в этом ёсць. Вось. Таксама ёсць меркаванні, і гэта адлюстроўваецца некаторымі і экспертнымі ацэнкамі, і нават афіцыйнымі заявамі, што адной з мэтаў Злучаных Штатаў, адміністрацыі Трампа, ёсць, скажем так, павелічэнне, падвышэнне суб'ектнасці Беларусі, дыктатарскай Беларусі, Лукашэнкі, але Беларусі, каб зменшалась его залежнасць ад Расіі. Так, тым самым яго рэжым умацоўваецца, рэжым Лукашэнкі умацоўваецца, але і залежнасць ад Расіі зменшаецца. І нарэшце, як сказаў папярэдні пасярэднік генерал Кіт Келлог, вызваленне палітвязняў – это станоўчы пабочны эфект. Да таго ж, да дасягнення гэтых буйных задач, таких в стиле реалполитик, ёсць і такая задача, да, она таксама вырашаецца. Для нас, для беларусаў, напэўна, можа, это галоўнае, а для іх так. І тое, што спадар Келлог фармуляваў правільна, сведчыць днямі апублікаваная стратегія знешняй палітыкі Злучаных Штатаў. Там прав чалавека, дэмакраты няма проста, як такіх. І таму, як сказаў генерал Келлог, станоўчы пабочны эфект. Акрамя этих великих шахмат, гульні на великой шахматной дошцы, где там Лукашенко хай маленечкая пешечка, но пешечка, она таксама в гульні. А дэмакраты, там, палітвязні, добра, што так атрымліваецца. Юры, мы не ведаем імёны палітвязняў, якія могуць быць вызвалены, аднак паводле крыніцаў свабоды чакаецца вызваленне шэрагу знакавых палітвязняў. Вызваленне якіх знакавых палітвязняў было б пэўным сігналам паводле вас? Вы все-таки меня вымушаете. Окей, хорошо. Конечно, вызволение Анджея Почобута. И это ключевой момент в отношениях Беларуси с Польшей. Я думаю, что об его вызволении была досягнута сделка, домовленность яшчэ до того, как Польша открыла 2 памежные переходы. Я не думаю, что поляки были готовы на однобаковый крок. И так, напэўна, Менск сказал, что вы почакайте, там яшчэ трэба тое, але я думаю, что это была часткай сделки. Я кажу, я не хочу сурочить, но я думаю, что вельмі высокая імавернасць вызвалення Анджея. Что тычыцца іншых, то я бы сказал, что такие самые буйные фигуры,
Это, конечно, Колесникова, але ў першую чаргу Бабарыка. Вот А, калі вызвалены Бабарыка, это бы, я бы сказал, могло поменять ввогуле всю конфигурацию, скажем так, палітычнага лідарства в дэмакратычных сілах. Но толькі яго. а патлумачце, калі ласка, чаму вы так лічыце? Ну, тому что ён быў самым популярным все-таки, як-ніяк. У 20-м годзе он быў самым популярным палітыкам. Шматлікія апытанні, которые проводились, по-моему, до 23-го года, показывали, что менавіта ён был сам и заставался самым популярным уже калі сядзеў у турме. Дарэчы, і наступныя апытанні таксама про это показывали. Ён чалавек, які стварыў сетку сваіх прыхільнікаў, важных людзей. І зараз вот тэрмін «бабарыканцы», ну, мы ведаем, в палітычных колах он довольно часто уживается. Это пэўныя колы, это десятки людей с пэўным статусом. Вот про латушкианцев мы не чуем, например. А про бабарыканцев чуем. Это значит, что у него есть пэўная, ну, я не скажу, что там всенародная. А кроме того, ну, пригадаем его биографию. Все ж таки, ведаете, 20 годов працы на «Газпром», что называется, так не выкинешь. И я думаю, что с этим человеком могли бы размовлять самые разные люди в самых разных городах света. Это не значит, что как бы ён ізноў как бы вернуўся ў 20-й год, хутчэй нечым так. Напрыклад, мы бачым, что, скажем, у Сергея Тихановскага гэта не зусім атрымліваецца, скажем так, вельмі мягка. Но у Бабарыкі былі бы некаторыя шансы. Таму што, скажем, при всёй маёй павазе да напрыклад, Колесниковой, менавіта палітычны лідар, ну, я не думаю, что она бы вот стала вровень с Тихановским. А Бабарыка может. Хотя может и не встать. Это жыццё, это политика. От лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў Святлана Ціхановская 24 лістапада сустракалася са спецыяльным пасланнікам прэзідэнта ЗША Джонам Колам у Вільні. А як бы вы ацэнілі, ну, гэта не вельмі адкрытая інфармацыя, але от паводле вашай ацэнкі, якая роля беларускіх самых розных дэмакратычных сілаў у працэсе вызвалення палітзняволеных, на якім этапе яны адыгрываюць якую ролю? Ведаеце, самый простой, просты і шчыры адказ я не ведаю. Некаторыя з іх распавядаюць пра тое, што яны в этом удзельнічалі, але гэтыя расповеды больш тычацца сустрэчаў. Больш тычацца таго, што вот мы сустрэліся з тымі, мы прадставілі нашу пазіцыю на сустрэчы з тымі, а вот в чым палягала, так бы мовіць, садзеянне вызваленню палітвязняў. Вот я памятаю интервью, калі як бы глядзець на эту ситуацию симметрично, да? Вы памятаете, гэтым летом Лукашенко давал интервью Саймону Шустеру и сказал: знаете, я вот Трампу тлумачу, что вы там с Путиным помягче, поаккуратней, подыграйте ему, польстите чем-нибудь. Лукашенко рассказывал. Праз кароткі час Трамп запрашае Путина в Анкоридж. По параде Лукашенки, не по параде Лукашенки, Бог ведае, может быть и не. Но принамсі, вот Лукашенко сказал, я ему раю как бы приулашивать Путина, и Трамп это зрабіў. Вот каб хтосьці з беларускіх дэмакратычных сілаў сказал, я параю американцам зрабіць тое, и американцы бах, и это зрабілі. Ну, тады можно было бы сказать, может по параде, может не по параде, но я пока как-то не чуў такого. Я не ведаю. А, дарэчы, Юра, я вот, глядзела відэо кароткія, якія з'явіліся падчас сённяшняй сустрэчы Джона Кола Александра Лукашэнкі,
І Александр Лукашенко якраз гаворыць пра тое, што ну вот я ведаю, што Трамп любіць калі лезть да яго ужываецца, і ён адразу ж кажа, хачу сказаць, што апошнім часам ён мне вельмі падабаецца сваімі дзеяннямі, так ён выкарыстоўвае такія рэчы. Мы зараз у жывым эфіры піку свабоды абмяркоўваем чаканае вызвалення групы палітзняволеных паводле крыніцаў свабоды, паводле крыніцаў іншых СМІ. Гэта больш за 100 чалавек, але за кратамі у Беларусі больш за 1000 чалавек знаходзіцца. І вот якраз пытанне прыйшло, Юра, да вас, які будзе наступны этап у дыялогу Менск-Вашынгтон, бо палітвязні яшчэ застаюцца за кратамі. Так, и не только как бы яны застаецца як дамоклаў меч. Заўвага Трампа двойчы зробленая, што 1200, 1300, 1500 палітвязняў вот надо вызваліць. Пожадано вызволить. И я так думаю, что про это была размова и раней с Лукашенком. Лукашенко это памятае. Магчыма, ён нават даў нейкія абавязательства. Я не думаю, что Трамп это так просто сказал. Вот я хочу, чтобы Лукашенко... Я думаю, что там была некая папярэдняя дамоўленасць. Але магчыма, Лукашенко сказал, ну, вы что-то зробіце, я что-то зраблю. Так сказать, крок за кроком, дробные кроки. Но я думаю, что можно пригадать минулый визит Коула. Размова была, я хочу нагадать, про амбассадора. Магчыма, будзе прызначаны амбассадар. И магчыма, он приедзе и вручыць даверчыя грамоты со словами «Вельмі шановны президент Республики Беларусь». Как это в свой час написал недавно, ну, как в... гэтым летом сам Трамп в социальной сети. Амбассада может быть. Магчыма, какие-то кроки с санкциями дальнейшими. Бо санкции на Белавия были не адзінымі санкциями, якія Злучаныя Штаты вводили адносна Беларусі. Ну и больш тонкий момант, мы, магчыма, нават пра яго і не даведаемся. Это ўздзеянне Злучаных Штатаў на Европу, на некаторыя, прынамсі, краіны. Вот мы, напрыклад, бачым, што палітыка Польшы адрозніваецца ад палітыкі Літвы адносна Беларусі. Вот Польша літаральна днями была заява польскіх прадстаўнікоў, што ну а мы не збіраемся, напрыклад, перакрываць мяжу, закрываць вот этыя пераходы, нават калі крызіс беларуска-літоўскіх адносінах будзе паглыбляцца. Это их уласнае рашэнне, это уплыў амерыканскай дыпламатыі. Кто ведае, не ведаю. Но я думаю, что калі будуць вызваленыя знакавыя польскія палітзняволеныя, я не выключаю, что у адносінах паміж Менскам і Варшавай можа шмат што адбыцца новага, нечакана. Я дзякую аналітыку свабоды Юрыю Дракахрусту. Сачыце за нашымі жывымі эфірамі. Мы будзем паведамляць вас як максімальна аператыўна пра тое, што адбываецца. І сёння ўвечары, і заўтра ў суботу, і ў нядзелю сачыце за жывымі эфірамі на асноўным YouTube-канале Радыё Свабода і на канале Свабода Прэміум. Дзякуй вялікі, Юрий. Я пераходжу да іншай тэмы, якая таксама ў пэўным сэнсе звязаная з сітуацыяй з палітвязнямі. Міжнародны алімпійскі камітэт на сваім саміце 11 снежня зняў забарону на правядзенне міжнародных спаборніцтваў у Беларусі. Міжнародныя федэрацыі павінны працягваць устрымлівацца ад арганізацыі або падтрымкі міжнародных спартыўных мерапрыемстваў у Расіі. Гэтая рэкамендацыя больш не распаўсюджваецца на Беларусь, так гаворыцца у справаздачы алімпійскага камітэту. Пры гэтым санкцыі супраць дзяржаўных беларускіх службоўцаў застаюцца ў сіле, іх па-ранейшаму нельга запрашаць ці даваць ім акрэдытацыю на міжнародныя спаборніцтвы і сустрэчы, ні дарослыя, ні юнацкія. Пра тое, чаму было прынятае такое рашэнне міжнародным алімпійскім камітэтам і ці можна гэта разглядаць у рэчышчы працэсу вызвалення палітвязняў, я пагутарыла літаральна за некалькі гадзінаў да нашага жывога эфіру з выканаўчым дырэктарам Беларускага фонду спартовай салідарнасці Александром Апейкіным. Давайте поглядим.
Гэта адбылося пасля сумеснай канферэнцыі, онлайн-канферэнцыі, якая адбылася вось літаральна 2 тыдні тому паміж Нацыянальным алімпійскім камітэтам Беларусі і кіраўніцтвам Міжнароднага алімпійскага камітэту. Я думаю, гэтае пытанне абмяркоўвалася. У прынцыпе, яно даволі дэкларатыўнае. Гэта як бы такі месседж, ён дэкларатыўны, бо фактычна забароны і не было. Была проста рэкамендацыя Міжнароднага алімпійскага камітэту не праводзіць такія спаборніцтвы, хаця некаторыя міжнародныя там спаборніцтвы ў Беларусі па некаторых відах спорту ўсё ж такі і праводзіліся. Яны не былі там такія заўважныя, это былі такія не самыя масавыя віды спорту. Таму вось гэты пункт ён не азначае, што заўтра адразу пачнуць праводзіць у Беларусі нейкія форумы, там спаборніцтвы ці міжнародныя там нейкія мерапрыемствы. Гэта фактычна як бы такі сігнал міжнародным федэрацыям, што такой забароны, такой рэкамендацыі зараз ужо фактычна як бы няма. Але ўсё роўна трэба разумець, што вось гэтае рашэнне аб скасаванні правядзення міжнародных мерапрыемстваў прымалі ўсё ж такі самастойна міжнародныя федэрацыі ў першую чаргу. Яны спасылаліся на рэкамендацыю Міжнароднага алімпійскага камітэту, але прымалі гэтае рашэнне самастойна. Вось, таму так ці інакш гэта такі проста сігнал міжнародным федэрацыям, што такой рэкамендацыі адмак больш няма, але так ці інакш яны будуць самастойна прымаць гэтае рашэнне. Ці будуць яны разглядаць магчымасць правядзення міжнародных спаборніцтваў у Беларусі ці не? Скажыце, калі ласка, ці можна звязаць гэта рашэнне з тымі перамовамі, якія цяпер адбываюцца паміж прадстаўнікамі прэзідэнта Трампа і ўладамі ў Менску, і пэўным пацяпленнем адносінаў паміж Беларусі і Злучанымі Штатамі, ці гэта агульны тренд, ці гэта абсалютна асобны трек? Это асобны трек, я б не звязваў гэта, просто, я думаю, гэта ўжо проста разуменне кіраўніцтва Міжнароднага алімпійскага камітэту агульнай тэндэнцыі, якая можа наступіць у 26 годзе ўжо, гэта нейкае перамір'е, гэта нейкія такія ўжо мірныя перамовы больш актыўныя, і натуральна кіраўніцтва Міжнароднага алімпійскага камітэту, дарэчы, у сваёй учорашняй заяве яны так вельмі пераканаўча падкрэслілі, што спорт павінен абстрагавацца ўвогуле ад палітычных працэсаў. Бок гэта такі сігнал, што 26 год ён стане ўсё ж такі перыядам вяртання беларускіх і расійскіх атлетаў на міжнародную арену, і гэта як бы больш звязана ўсё ж такі з агульнай такой сусветнай тэндэнцыяй, з агульнай тэндэнцыяй развіцця падзей вакол Украіны. Таму я думаю, тут кіраўніцтва глядзіць трошкі наперад. Трэба разумець, што ёсць як бы пэўная інерцыя некаторых рашэнняў. Нават вось тая заява, якая прагучала учора ад Міжнароднага алімпійскага камітэту, яна будзе мець пэўную інерцыю. Гэта не азначае, што прям завтра як бы ўсё там распачнецца, завтра пачнуцца спаборніцтвы, завтра павярнуцца атлеты. Гэта будзе мець нейкую інерцыю там ад паўгода да 1,5 гадоў, я думаю, вось дзесьці так. Як вы расцэньваеце гэта рашэнне? Як пазітыўнае, агулам якім чынам гэта адаб'ецца на сітуацыю са спортам у Беларусі? І для тых спартоўцаў, якія былі вымушаны з'ехаць, якія былі рэпрэсаваны, якія страцілі магчымасць выступаць, якая будзе іх рэакцыя? Я думаю, што гэта ўсё ж такі з улікам як бы ўсіх працэсаў, якія адбываюцца, гэта больш станоўчы сігнал, таму што мы павінны як бы памятаць, што якраз такі нізкі ўзровень рэпрэсій у Беларусі з 10 па 20 гады, ён якраз такі быў звязаны з тым, што ўлады трымаліся вось за гэтую магчымасць праводзіць міжнародныя спаборніцтвы, міжнародныя мерапрыемствы. Якраз такі вось гэты статус такой як бы пляцоўкі для буйных спартовых падзей, ён як бы утрымліваў уладаў ад масавых рэпрэсій. Бок, калі такія мерапрыемствы яны пачнуць вяртацца ў Беларусь, я перакананы, што гэта адаб'ецца якраз такі на ўзроўню рэпрэсій, таму што ўлады будуць ўсё ж такі глядзець на імідж, яны будуць спрабаваць як бы не сапсаваць гэты імідж, яны будуць трымацца за гэтую магчымасць праводзіць міжнародныя спаборніцтвы. Некаторыя з гэтых спаборніцтваў вярнуцца. Я думаю, што нават у 26 годзе мы можам некаторыя віды спорта
побачити. Ну, наприклад, такі там споборництва, як по фристайліті, по велоспорту. Бо проведення таких мероприємств, яно завжди має таку складаність, що не так легко знайти організатора, які готові взяти усі видатки по проведенню міжнародного споборництва. Тому якраз таки Мінськ і Білорусь у гэтым плане для многих федерацій це була така вельми зручна пляцоўка, бо усі видатки по проведенню, по розміщенню спортовців, по запрошенню, там, по оплаті різних видатків, як правило, брали на себе білоруські державні структури. Ось, тому некоторі федерації, вони ось з таким розвитком, вони все ж таки повернуться в Білорусь. Ось, але, як я кажу, це все ж таки добрий такий поворот, що така тенденція, вона може все ж таки реально відбитися на процесі зниження певних репресій, випуску політв'язнів у тим ліку, бо не всі федерації, я думаю, що многі федерації будуть так само ставити у яких закритих перемовах, це як умову, що ми готові проводити споборництва на території Білорусі, але ми не хочемо якби їхати в Україну, де там є там більше за 1000 політв'язнів. Так само це буде сприяти процесу і визволення людей, це буде сприяти процесу зниження репресій, таких громадських. Ну, фактично, як я і казав, що цей низький узровень репресій у 10-х годах, він був зв'язаний з гэтым жаданнем якби змяніць свой імідж праз спартыўныя мерапрыемствы. Праводзіліся і чэмпіянаты свету, у тым ліку чэмпіянат свету по хакеі, еўрапейскія гульні, яны таксама былі такім сур'ёзным чыннікам для пэўнай такой лібералізацыі ў грамадстве. Вось, таму гэта добрая тэндэнцыя. Што тычыцца атлетаў, якія зараз апынуліся пад рэпрэсіямі за мяжой, я думаю, што гэта таксама будзе такі пункт для пэўных перамоў з і міжнароднымі федэрацыямі, з міжнародным алімпійскім камітэтам і з беларускімі ўладамі. Я думаю, што вось гэтае пытанне оно будзе таксама вынесена на нейкі пэўны перамоўны трэк, каб гэтыя атлеты яны змаглі вярнуцца, каб яны не падпадалі пад рэпрэсіі, каб яны змаглі аднавіцца на працу ў Беларусі, калі будзе такое ўвогуле жаданне. Ну і каб тыя атлеты, якія патрапілі пад крымінальную адказнасць за там экстрэмісцкія артыкулы, бо ёсць пэўная колькасць такіх атлетаў, каб гэтыя артыкулы таксама былі для іх дэкрыміналізаваны. Я думаю, гэта перамоўны працэс, які мы будзем назіраць у бліжэйшыя год-два. І ну і фактычна я ўпэўнены, што беларускія ўлады могуць на гэта пайсці, просто дзеля таго, каб мець магчымасць і выступаць на міжнародных спаборніцтвах без абмежаванняў і прымаць міжнародныя спаборніцтвы на сваёй тэрыторыі. Ну, калі казаць увогуле пра такі фактар, як палітычная, там, да, будзем казаць, суб'ектнасць, суверэнітэт Беларусі, то ну, для Беларусі, як для дзяржавы, гэта, ў прынцыпе, добрая з'ява, бо фактычна ўмацоўваецца такое паняцце як спартыўны суверэнітэт. Ну, фактычна мы падкрэсліваем, што Беларусь не з'яўляецца там часткай Расійскай Федэрацыі, не ўваходзіць там, да, ў такую прям такую ўжо не ўваходзіць у фазу паглынення, а ўсё ж таки мае пэўную ідэнтычнасць, мае пэўны суверэнітэт, у тым ліку як бы суверэнітэт прадстаўляць сябе, свае колеры, там, сваю нацыю на спартыўных спаборніцтвах. Ну, так мяркуе выканаўчы дырэктар Беларускага фонду спартовай салідарнасці Александр Апейкін. З вами Ганна Соус. Вы ў жывым эфіры «Піку свабоды». Мы падсумоўваем падзеі тыдня. Мы чакаем вызвалення палітвязняў. Зараз вельмі важная тэма. Сёлета ў снежні стала вядома пра смерць у Польшчы двух беларусаў. 34-гадовага тату-майстра з Гомля Іллі Железнякова, якому паўгоду таму перасадзілі сэрца, і 70-гадовага журналіста з Бабруйску Владзіміра Усера Лазарава, якога абвінавацілі ў шпіянажы. Пасля іх смерці грамадскасць даведалася, што абодва апошні перыяд жыцця не мелі свайго жытла. Адзін начаваў у аўтамабілі, другі ў начлежцы для бездомных, а таксама яны галадалі. Уразлівы стан людзей у выгнанні я абмеркавала да нашага эфіру з Вольгай Зазулінскай, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльных пытаннях. Давайте паслухаем. Па-першае, я заўсёды казала з моманту, як я прыйшла працаваць у кабінет, што гэта тыя выклікі, з якімі мы будзем сутыкацца наступны час, да? Што мы ўжо паволі доўга в эміграцыі, што ў эміграцыю з'язджаюць не толькі маладыя людзі, там моладзь і людзі сярэдняга ўзросту, але з'язджаюць пенсіянеры і з'язджаюць людзі з хваробамі.
Тое, што казаць пра выпадак з Ілёй, трэба разумець, што мы камунікавалі з ім, я асабіста камунікавала, калі прыйшоў запыт. Ён сам не прыходзіў да нас, але праз чалавека, які прыйшоў з такім запытам, што вось ёсць хлопец, яму трэба дапамога, я з ім выйшла на сувязь, прапанавала яму жытло, якое ёсць у Варшаве, гэта шэлтар, дзе адміністрыруе Таня Федаронак. Мы прапанавалі яму такую опцыю, каб ён паехаў жыць у гэты шэлтар, і прапанавалі яму дапамогу прадуктовымі кошыкамі. Гэта тое, што ў нас ёсць, тое, што даюць пэўныя ініцыятывы, нейкія арганізацыі, і мы можам дапамагаць толькі тым, што робяць іншыя. Да? Зразумела, што ў кабінета няма ніякага гаманца, няма ніякага свайго асабістага фонда ці некага дыпламата з грашыма, адкуда мы дастанем і дадзім людзям на жытло, да? Там, ці на патрэбы нейкія. То бок, калі я ведаю пра праблему, калі да мяне прыходзяць, я іду ў арганізацыі. Я ўжо там цягам больш за 5 год працую ў сектары праваабарончым і гуманітарным. Я ведаю, якая арганізацыя чым займаецца, і я сама асабіста іду і пытаюся, ці ёсць у нас магчымасць дапамагчы такому-то чалавеку. Але, на жаль, ён адмовіўся ад шэлтара, ён не паехаў жыць у шэлтара, на тое былі свае ў яго падставы, таму што клініка, у якой яго за ім наглядалі, яна была далёка ад месца, дзе мы прапанавалі жытло. Яму не было дзе храніць прадукты, таму я не ведаю нават, ці здолеў ён выйсці ў камунікацыю з ініцыятывай I Need Help Buy, каб яму прапанавалі гэтыя кошыкі. Тут жа трэба разумець наступнае, што мы не дзяржава, у нас няма дзяржаўнага бюджэта. Всё, што мы робім на падставе салідарнасці, эмпатыі кожнага асобнага беларуса, да? І гэта сектар, гэта людзі. І тое, што мы збіраем, тое, якія працуюць ініцыятывы, той інструментарый у нас ёсць. Сістэмнага падыхода, як у дзяржавы, у нас няма, таму што мы жывем у выгнанні. І Ольга Зазулінская таксама пракаментавала смерць Владзіміра Лазарева. Давайте паслухаем. Мы таксама адразу, калі выйшаў гэты фільм прапагандысцкі, мы звязаліся з усімі ўдзельнікамі гэтага фільма, выйшлі з імі ў камунікацыю, каб запытаць, якая дапамога трэба людзям. У нас была непублічная сустрэча. Толькі ён жыў у Беластоку, ён адзіны, які не змог прыйсці на сустрэчу са мной, са Святланай Георгіевнай офлайн. Але я была таксама з ім у камунікацыі. Мы таксама яму прапанавалі і дапамогу прадуктамі, і я зараз не магу назваць імя актывісткі з праваабарончага сектару, якая знайшла для яго грошы. Я асабіста да яе звярнулася, ці ёсць у нас хтосьці, хто можа дапамагаць. Трэба разумець, што у чалавека таксама былі родныя, у яго ёсць дачка, якая жыве, калі я не памыляюся, ў Ізраілі, але ён адмаўляўся ад любой дапамогі ад сваіх блізкіх. Ён такі чалавек, разумееце, мы ж не можам прычыняць дабро, як я кажу. Мы можам прапанаваць, што ў нас ёсць вот это. Вось гэтым мы можам дапамагчы. І гэта ўсё, што мы маем на сёння. Я ўжо давно кажу пра тое, што нам патрэбна ствараць нешта кшталту сацыяльнага фонду падтрымкі. Але людзі, калі ты ім кажаш, што вось нам гэта трэба, але у нас няма на гэтых сродкаў. Да? Я гатовая працаваць у гэтым накірунку як валанцёр. Але калі яны чуюць, што валанцёр, ніхто не прыходзіць. Ніхто, таму што гэта аддаць бескаштоўна свой час, сваю экспертызу, ствараць штосьці, да? А потым трэба рабіць высілкі, каб яшчэ прывлекаць гэтыя сродкі ў гэты фонд. Таму што мы ж таксама не маем ніякага бюджэта. Мы чакаем вызвалення новай партыі палізняволеных як вынік перамоў спецпасланніка ЗША Джона Коула з Александром Лукашенкам. І я запыталася Ольгу Зазулінскую, як будзе арганізаваная дапамога для ўжо былых палітвязняў, калі яны выйдзе, ці будзе яе дастаткова? Ну, па-першае, у нас шмат арганізацый, якія дапамагаюць палітзняволеным. Гэта ўжо ўсё злажаная праца. У нас ёсць 2 коардынацыйныя групы, якія знаходзяцца і ўжо сабраліся там пэўная колькасць арганізацый у Варшаве і ў Вільні. Яны падрыхтаваныя. Мы гатовыя прыняць і 100, і 150 чалавек. Другое пытанне, што, разумееце, людзі выходзяць, яны дэзарыентаваныя. Мне б, конечно, хацелася, раз уже мы будзем у эфире, то сказаць, па-першае, вельмі важную рэч.
Мы не можам шукаць людзей, якіх забіраюць сваякі ці сябры, і у нас няма з імі камунікацыі. Потым гэтыя людзі абражаюцца, што ім не дапамагаюць. Таму што не заўсёды все ведаюць, куды пайсці, дзе спытацца, да каго звярнуцца па дапамогу. Але тая група, якая выйшла 11 верасня, мы ўжо адпрацавалі ўсю сістэму, всю экасістэму, яна адбудаваная. І калі заўтра ці паслязаўтра ці праз тыдзень выйдуць людзі, усё будзе працаваць, дапамога будзе. І трэба разумець яшчэ такую рэч, што все, што касаецца легалізацыі, гэта складаная працэдура. Да? Мы апошні раз бачылі, што вывезлі людзей, забралі пашпарты. Еўрапейцы таксама з гэтым стукаюцца першы раз і выпрацоўваюць нейкія пэўныя механізмы, як вырашаць такія пытанні. Да? Яны ўжо падрыхтаваныя, як кажуць ўжо прадстаўнікі Літвы. Зараз мы ведаем, што рабіць у гэтым выпадку, але тады яны не ведалі. І мы не ведалі. Мы таксама з гэтым стукнуліся ў першы раз. Таму ёсць сродкі міжнароднага гуманітарнага фонда. Арганізацыі добра адпрацавалі і па рэабілітацыі медыцынскай. Але гэтых сродкаў недастаткова. Мне абражалі за тое, што я сказала, што калі заўтра раптам выйдуць 1300 палітвязняў, то нам не хваціць грошай. Я шчыра не разумею, у чым было, што так возмуціла людзей. Таму што калі мы размяркуем тую суму, якая была ў фондзе, паміж усімі 1300, там нават не будзе 1000 на чалавека. І трэба разумець, што гэтыя людзі, якія выходзяць ужо пасля 5 гадоў зняволення, той стан здароўя, з якім яны выходзяць, ён патрабуе больш доўгай рэабілітацыі. Яны выходзяць там, камусьці патрэбныя аперацыі. Пра стаматалогію я ўвогуле не кажу, таму што там бяда. Это першае, з чым сутыкаемся. Там вялікія кошты па стаматалогіі. Да? І гэтыя ўсе грошы недзе нужна браць. І калі мы пытаем з партнераў, што нам там прыходзім да іх запытам, што нам трэба дапамога, я заўсёды чую нейкія прэтэнзіі. Людзі, не трэба з прэтэнзіямі падыходзіць да гэтага пытання. Мы ўсе хацім, каб жыццё гэтых людзей, яно было па-першае, камфортным, па-другое, наколькі гэта магчыма камфортным, бо мы кажам пра людзей, якіх выкідваюць са сваёй краіны. Каб яны аднавілі здароўе, каб яны легалізаваліся. І нам не трэба сварыцца, нам трэба аб'ядноўвацца пад гэта. Усім. Прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльных пытаннях Вольга Зазулінская абяцалася прыйсці ў жывы эфір радыё «Свабода», калі будуць вызваленыя палітзняволеныя, і распавесці пра тое, якім чынам арганізаваная дапамога, што зроблена, якая дапамога, якая салідарнасць яшчэ будзе патрэбная. Такім чынам сачыце за жывымі эфірамі «Свабоды прэміум» і асноўнага каналу радыё «Свабода». І яшчэ адна важная навіна гэтага тыдня. У Злучаных Штатах былі абнародаваны 2 канцэптуальныя дакументы, пра іх ужо згадваў аналітык «Свабоды» Юрый Дракахрус. Гэта стратегія нацыянальнай бяспекі і закон аб нацыянальнай абароне. Стратегія дэкларуе, што часы, калі Злучаныя Штаты трымалі на сябе ўвесь сусветны парадак, скончыліся. Абвяшчаецца, што ўвага Злучаных Штатаў цяпер будзе засяроджаная на амерыканскім кантыненце і на Азіі. А якія наступствы гэтая змена падыходаў будзе азначаць для Беларусі? Паколькі Беларусі ў стратэгіі не прыгаданая, мы запыталіся ў аднаго з лідараў фракцыі беларусы ў каардынацыйнай радзе Андрэя Ягорова. Я думаю, што да гэтага можа весці сітуацыя, калі Беларусь перастане ствараць непасрэдную пагрозу бяспекі ў рэгіёне. Таму што міграцыйны крызіс ці непасрэдная дапамога Расіі ў агрэсіі супраць Украіны – гэта тое, што ці ўвод ядзернай зброі на тэрыторыю Беларусі, гэта стварае дадатковую пагрозу. Вось калі Мінск пабудуе такую палітыку, што гэтая пагроза знікне і з'явіцца пэўная канструкцыя гарантыяў таго, што гэта не з'явіцца, то я думаю, Злучаныя Штаты могуць у цяперашняй логіцы спрыяць умацаванню беларускага суверэнітэту пры захаванні гэтага рэжыму. Андрэй Ягораў адказаў на пытанне, ці не атрымліваецца, што з пункту гледжання аўтараў стратэгіі, што умацаванне Лукашэнкі праз прызнанне зняццё санкцый – гэта умацаванне суверэнітэту Беларусі. Такім быў ягоны адказ. І далей ён разважае, што гэта будзе азначаць для дэмакратычных сілаў Беларусі.
Адносна Беларусі, некаторыя пасажы звязаныя вось толькі з тым, што мы не будзем змяняць рэжымы, а будзем дзейнічаць прагматычна і будзем ўзаемадзейнічаць з тымі, хто гарантуе нашу Злучаных Штатаў бяспеку ў гэтых рэгіёнах. Гэта дае разуменне таго, што адміністрацыя Трампа будзе дзейнічаць прагматычна, а не з такіх каштоўнасных падставаў, што нават недэмакратычныя рэжымы, нават тыя рэжымы, якія парушаюць правы чалавека, дзе няма дэмакратыі, яны ўсё роўна разглядаюцца Злучанымі Штатамі як магчымыя партнёры і нават у пэўным сэнсе саюзнікі, кааператары ў вырашэнні рэгіянальных праблемаў, калі яны сапраўды могуць гэта вырашаць. Таму вось это адчыняе ім дарогу да кантактаў з самім Лукашенко, калі ў сэнсе бяспекі гэта будзе прыносіць вырашэнне рэгіянальным крызісам. Тому што рэгіянальны крызіс, тут Злучаным Штатам таксама не патрэбны. Яны глядзяць на еўрапейскі рэгіён як на сваіх саюзнікаў у сэнсе Еўрапейскага Саюзу, взаемных інвестыцыяў, трансатлантычнага супрацоўніцтва далейшага, як важную частку захавання стабільнасці у заходнім паўшар'і свету, які цікавіць Злучаныя Штаты. Вось хіба толькі гэта можна сказаць, што адносіцца да нас наўпрост. Гэта быў адзін з лідараў фракцыі беларусаў у каардынацыйнай радзе Метадолях Андрэй Ягораў. Мы ў жывым эфіры. На момант завяршэння нашага эфіру яшчэ не мае інфармацыі пра вызваленне беларускіх палізняволеных. Сёння спецыяльны пасланнік прэзідэнта Трампа ў справах Беларусі Джон Кол сустрэўся з Александром Лукашэнкам. Паводле многіх крыніцаў чакаецца вызваленне больш за 100 палітзняволеных. Журналісты радыё «Свабода» сочаць за сітуацыяй. Заставайцеся з намі у жывых эфірах на Свабодзе прэміум, на асноўным канале радыё «Свабода» будзе самая апошняя інфармацыя пра тое, што адбываецца. На гэтым я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі. Заставайцеся са Свабодай.